не прайшлі міма. Хвала Христу, паважаныя радыёслухачы Радыё Марыя. Сёння з вами перадача «Госці ў студыі». Вядучая я Алена Хурс, вядучая. А госцям у нашай студыі сёння ксёндз Віталій Бурко. Ксёндз Віталій праездам крыху ў нашай краіне, едзе хутка ў Польшчу, расказаў. Вось мы яго літаральна перахапілі. Польшчы ён піша, вучыцца, па-першае, і піша дактарат на тэму экуменізму. Всё правильно, ксёндз Віталій? Так. Всё вельмі добра. Яшчэ ксёндз Віталій паўдзельнічаў у міжнароднай канферэнцыі, якая называлася «Цэрквы і мясцовыя супольнасці перад абліччам сацыяльных выклікаў». Всё так, так? Так. І сёння вось мы там, я ўжо казала, не былі, нічога не чулі, але вельмі прагнем пачуць, што там было, і вось ён абяцаў нам всё расказаць. І я думаю, што пачнем мы з таго, хто арганізатар гэтай сустрэчы і для чаго яна, ў прынцыпе, была запланавана, для чаго патрэбна, так? Так. Па-першае, хвала Христу, па-другое, вітаю ўсіх вельмі сардэчна, дарагія слухачы, Радыё Марыя. Як ужо сказала вядучая Алёна, што я быў удзельнікам канферэнцыі міжнароднай у Мінску, якая праходзіла у рамах прыгатавання рабочай групы і пад назвай «Прымірэнне ў Еўропе. Задача цэркваў ва Ўкраіне, Беларусі, Польшы і Германіі». Ввогуле, адкуль узнікла гэта ідэя правядзення такіх канферэнцый. Кантэкстам стварэння гэтага праекту адбылося адразу пасля другой сусветнай вайны у кастрычніку ў 1945 годзе адбылося першае пасяджэнне Савета Евангелічнай царквы ў Германіі, і па выніках гэтага пасяджэння было створана знакамітае штутгарцкае прызнанне, якое гучыць наступным чынам. Мы не смела спавядаліся, мы не горача маліліся, нам не хапала радаснай веры, і мы не любілі палымянай любоўю. Менавіта таму мы выказваем глыбокі смутак і віну за тое, што многія няшчасці упалі на многія народы і краіны. Далей гісторыя гэтага праекту працягнулася наступным чынам. У 1965 годзе усходні мемарандум Евангелічнай царквы ў Германіі расказаў нам аб становішчы рэпрэсіраваных асобаў і станаўленні нямецкай нацыі да сваіх усходніх суседзяў. Таксама ў гэтым жа самым 1965 годзе адбылося пасланне польскіх біскупаў нямецкім біскупам, у якім было напісана, што мы даруем і просім прабачэння. І гэта быў пачатак працэсу двухбаковага прымірэння, які паклаў пачатак да збліжэння і ўзаемапаразумення паміж польскім народам і народам нямецкім. І ў 1970 годзе гэтае пагадненне аб нармалізацыі адносін паміж Польшай і Нямецчынай было падпісана афіцыйна. І ў 1974 годзе быў створаны кантактны камітэт паміж Евангелічнай царквой у Германіі і Польскай радай экуменічнай. Далей, у кастрычніку 1995 года з нагоды 30годдзя ўжо гэтага мемарандума касцёлы Германіі і Польшчы абвясцілі аб сваёй сумеснай адказнасці за Еўропу. І заява нямецкіх і польскіх біскупаў гучала наступным чынам. Шкода, нанесеную у выніку доўгачасовага праяўлення таталітарнага рэжыму, можна выправіць толькі тады, калі кожны ў глыбіні свайго сэрца зробіць глыбокія змены. Касцёлы ўзялі на сябе абавязак удзельнічаць у прымірэнні ў Еўропе і паважаць гістарычныя каштоўнасці і культурныя дасягненні Еўропы. Пачатак праекта прымірэння ў Еўропе «Задача цэркваў ва Ўкраіне, Беларусі, Польшы і Германіі» быў ініцыяваны у 1995 годзе кантактным камітэтам паміж Польскай экуменічнай радай і Евангелічнай царквой у Германіі. У 1997 годзе
праект быў прадстаўлены падчас другой еўрапейскай экуменічнай асамблеі ў Грацыі ў Аўстрыі. І была створана міжцаркоўная рабочая група, якая складаецца з прадстаўнікоў евангелічных цэркваў, праваслаўнай царквы, рымска-каталіцкай і грэка-каталіцкай царквы з 4 краін свету – з Украіны, Беларусі, Германіі і Польшчы. Мэтай гэтага праекту гэта комплексныя мерапрыемствы па шырокаму разуменню прымірэння паміж народамі Еўропы, а асабліва акцэнтам на Беларусь, Украіну, Польшу і Германію. Ініцыяванне дыялогу і супрацоўніцтва паміж цэрквамі. Ініцыяванне сацыяльнага дыялогу па пытаннях, што датычаць асобных нацыянальных і мясцовых суполак, і садзейнічанне мірнаму суіснаванню паміж народамі, цэрквамі і суполкамі на аснове хрысціянскіх каштоўнасцяў. Формулай праекта з'яўляецца дзейнічаць на падставе афіцыйнага мандата сваіх цэркваў у цесным кантакце з іерархамі цэркваў. Праца рабочай групы заснавана на формуле рэгулярных працоўных сустрэч членаў групы, якія праводзяцца 1 ці 2 разы ў год. Іх мэта абмеркаваць бягучыя праблемы і запланаваць распрацоўку парадку дня міжнароднай канферэнцыі з максімальна шырокім удзелам розных бакоў. Члены рабочай групы рэгулярна сустракаюцца з кіраўнікамі цэркваў, каб прадставіць бягучыя планы і задачы праекта і пракансультавацца з імі. Таксама формула праекта ажыццяўляецца наступным чынам. 1 раз у год у адной з 4 краін або ў Беларусі, у Польшчы, у Германіі ці на Украіне, гэтыя краіны ахоплены гэтым праектам, праводзіцца міжнародная канферэнцыя з удзелам прадстаўнікоў цэркваў, органаў дзяржаўнай улады, органаў мясцовага самакіравання, а таксама неўрадавых грамадскіх арганізацый. Падчас канферэнцыі арганізуюцца прэс-канферэнцыі і сустрэча са сродкамі масавай інфармацыі для прапаганды вынікаў канферэнцыі. Публікацыі таксама рыхтуюцца з асобных канферэнцый, як правіла, на 3 мовах – рускай, нямецкай і польскай. Мэта – гэта дасягнуць мэты працы рабочай групы з максімальна шырокай аўдыторыяй і расшырыць ідэю прымірэння, бо ідэя прымірэння з'яўляецца галоўнай мэтай стварэння гэтай ввогуле цэлага праекту. Месцы і тэмы канферэнцыі. Вельмі у месцах і тэмах канферэнцыі задзейнічаны розныя гарады кожнай з гэтых 4 краін. Напрыклад, у Беларусі ўжо такія канферэнцыі адбываліся, як ужо гаварылі, у гэтым годзе была канферэнцыя, таксама была ў 2017 годзе ў Мінску. Тады тэма той канферэнцыі гучала наступным чынам. Царквы ў дачыненні да мэтаў праграмы ўстойлівага развіцця. Таксама ў Мінску праходзіла канферэнцыя ў 2013 годзе. Тэмай гэтай канферэнцыі было смяротнае пакаранне ў Беларусі. Таксама ў 2011 годзе ў Мінску праходзіла такая канферэнцыя на тэму царквы на службе людзей, якія маюць патрэбу магчымасці супрацоўніцтва з нецаркоўнымі арганізацыямі. Таксама ў Мінску ў 2004 годзе праводзілася такая канферэнцыя на тэму хрысціянскае служэнне ў турмах Беларусі, праблема СНІДу. І самая першая канферэнцыя, якая адбылася ў Беларусі, гэта была канферэнцыя ў 1999 годзе. 2 гарады былі удзельнікамі гэтай канферэнцыі, Мінск і Гродна. І тэмай той канферэнцыі была еўрапейская мадэль чалавека ў кантэксце праблемы секулярызацыі. А ўвогуле канферэнцыі пачаліся праводзіцца з 1998 года. Ксёндз Віталій, а вы ў колькіх удзельнічалі? Я удзельнічаў, гэта ўжо другі раз я удзельнічаю. Першы раз я удзельнічаў год назад на канферэнцыі, якая адбылася на Украіне, у Кіеве. Тэмай канферэнцыі ў Кіеве было стратэгія прымірэння, роля цэркваў ва Ўкраіне. Вось. Ну што, пераходзім тады да гэтай?
Ці яшчэ... Не, можем перайсці до нашай канферэнцыі. Яшчэ, можа, расказаў бы, што, як ужо казаў, што удзельнікамі нашай рабочай групы праекту гэтых канферэнцый з'яўляюцца не толькі святары, але таксама і свецкія людзі. І тут прадстаўнікі розных цэркваў, як ужо я казаў раней. Гэта і евангелічныя цэрквы, і праваслаўная царква, і рыма-каталіцкая царква, і грэка-каталіцкая царква. Так што ёсць сярод удзельнікаў і асобы свецкія, і асобы звязаныя са святарствам. Трэба неяк загадзя падаваць заявы, так, калі хочаш паўдзельнічаць? Ці гэта Так. не... Трэба падаць заяўку, калі хтосьці хоча выступіць з дакладам. Тэма канферэнцыі аб'яўляецца прыкладна амаль што за год да яе пачатку. Таму кожны мае шанс, калі мае штосьці сказаць, то можа звярнуцца да арганізатару канферэнцыі з просьбай, каб яго ўключылі ў склад дакладчыкаў і можа прачытаць свой даклад. Нагадаю нашим радыёслухачам, што мы ў прамым эфіры, вы можаце тэлефанаваць, задаваць пытанні ксяндзу Віталію. Раскажыце пра пачатак, што вы сустрэліся, што адбылося? Я ведаю, штосьці ўрачыстае. Вельмі. Гэта такое выдарэнне увогуле ў гісторыі, можа, касцёла і Беларусі, якое мае вельмі значны ўплыў на далейшае развіццё кантакту, узаемаадносін паміж касцёлам і грамадствам і ўвогуле уладай. Бо упершыню улада дазволіла нам афіцыйна распачаць канферэнцыю у вельмі значных знакавых месцах Беларусі. Гэта ў Трасянцы і ў Курапатах. Наша група, наши удзельнікі канферэнцыі раздзяліліся на две групы, і адна група паехала ў Трасцянец, другая ў Курапаты, каб памаліцца за людзей, якія загінулі там, і ускласці кветкі. І гэта быў пачатак нашай канферэнцыі. Затым мы пасля гэтага вярнуліся у духоўную акадэмію праваслаўную, і ў сценах духоўнай акадэміі адбывалася далейшая частка нашай канферэнцыі. Гэта 16 і 17 мая гэтага года. А вы куды паехалі? Я быў у Курапатах. Як адчуванне у вас? Вельмі моцнае гэта месца, таму вядома, што кожнага чалавека гэта месца, я думаю, кранае аж да душы. І ввогуле такая сама атмасфера, але трэба памятаць пра мінулае, бо без мінулага не будзе будучага, правда? Таму павінны памятаць пра тых, хто за нас аддаў сваё жыццё, і мы павінны вучыцца ад гэтых людзей і перадаваць гэтыя свае веды і гэтую традыцыю, добрую традыцыю іншым пакаленням. А ў нас, мне ўжо перадае гукарэжысёр, ёсць адно пытанне: ці будзе надрукаваны у выглядзе кнігі вынікі канферэнцыі? Разглядаецца цяпер пытанне аб тым, каб выдрукаваць. Шукаецца спонсор, бо, вядома, такія рэчы, нават сама канферэнцыя без удзелу, без дапамогі спонсараў бы не адбылася. Таму, можа, адразу я скажу, хто быў арганізатарам гэтага праекту і хто унёс нейкія сродкі матэрыяльныя, сродкі, можа, духоўныя, каб адбылася ввогуле эта канферэнцыя. То, можа, у гэтым месцы адразу і падзякую арганізатарам і спонсарам. Перш за ўсё, арганізатарамі канферэнцыі церквы і мясцовыя супольнасці перад абліччам сацыяльных выклікаў выступаюць міжканфесійная місія, хрысціянскае сацыяльнае служэнне, сінадальны аддзел Беларускай праваслаўнай царквы па ўзаемаадносінах царквы і грамадства, курыя Мінска-Магілёўскай архідыцэзіі, Мінская духоўная акадэмія імя святога Кірылы Тураўскага Беларускай праваслаўнай царквы
і праваслаўнае брацтва ў гонар віленскіх пакутнікаў у горадзе Мінску. Ну і таксама сама працоўная група праекта прымірэння. Ну і таксама хацеў падзякаваць яшчэ нашым замежным спонсорам, і спосаб асаблівы гэта амбасадам, прадстаўнікам амбасады нямецкай і польскай, а таксама такой арганізацыі, якая існуе ў Германіі, якая называецца Ренавабіс, якая дапамагае касцёлу на ўсходзе. Я так зразумела ваш адказ, што будзе, калі знойдуцца сродкі, так? Будзе, калі знойдуць сродкі, і самае галоўнае, што нават калі не будзе выдрукавана у форме кнігі усе даклады з нашай канферэнцыі, то, напэўна, гэта знойдзецца на старонцы. Цяпер ідзе распрацоўка, каб зрабіць аддзельную старонку, дзе будуць навіны, будуць даклады з мінулых канферэнцый, і гэта будзе, напэўна, на рускай, польскай і ангельскіх мовах. І таму кожны, хто захоча азнаёміцца з дакладамі, з вынікамі, з якімись там навінамі, то можа заўсёды заглянуць на гэту старонку. Яшчэ не магу падаць яе адрес канкрэтны, бо яна яшчэ ў стадыі распрацоўкі. Таму трохі пазней, я думаю, што можна гэту інфармацыю будзе знайсці ў інтэрнэце. А пакуль мы будзем спойлерыць. Так, а пакуль будзем так. Добра, тады давайце да тэмы самой канферэнцыі. Па-першае, якія сацыяльныя выклікі? Іх вельмі шмат, так? Што там было? І, можа быць, акрэсліце, што вы ўкладалі? Ці арганізатары, не ведаю, хто так назваў. Ну так, распачну можа з таго, што ввогуле, што такое сацыяльныя выклікі і пра што тут ідзе гаворка. Як сказаў калісьці Марк Твен, якога мы ўсе добра ведаем, напэўна, ён сказаў так, што ўсе кажуць аб дрэнным надвор'і, але ніхто не спрабуе яго змяніць. У тым жа ключы можна выказацца і з нагоды сацыяльных праблем у Беларусі. Усе кажуць, што ў нашым грамадстве існуюць і іх мноства, але большасць з іх і так застаюцца нявырашанымі, а некаторыя толькі абвастраюцца. Асабліва гэта характэрна для апошняга дзесяцігоддзя. Мала таго, няма адзінага меркавання з нагоды таго, якія праблемы грамадства з'яўляюцца сёння самымі вострымі, патрабуючымі неадкладнага вырашэння і грашовых выдаткаў дзяржавы, а якія праблемы могуць пачакаць, не будучы асабліва небяспечнымі. Што такое ввогуле сацыяльныя праблемы? Сацыяльныя праблемы – гэта сітуацыі, падзеі і умовы, якія прама ці укосна негатыўна ўплываюць на грамадзяніна з пункту гледжання грамадства. Спачатку гэты тэрмін сацыяльныя праблемы датычыўся толькі нераўнамернага размеркавання багаццяў. Ён пачаў выкарыстоўвацца яшчэ ў пачатку 19 стагоддзя ў заходняй Еўропе. Спіс праблем мяняўся і з часам працягваецца змяняцца разам са змяненнем абставінаў, напрыклад, эканамічных, сацыяльных, палітычных, са змяненнем узроўня жыцця грамадзян, са змяненнем настрояў грамадзян. Умоўна ўсе праблемы можна падзяліць на наступныя. Сацыяльныя і эканамічныя. Сюды адносяцца ўсе фактары, звязаныя з фінансамі і матэрыяльнымі умовамі. Таксама, напрыклад, могуць быць сацыяльна-бытавыя праблемы. Сюды ўключаем фактары, звязаныя з забеспячэннем грамадзян даступным жыллём, умовамі жыцця, матэрыяльнымі цяжкасцямі маладых і шматдзетных сем'яў. Таксама сацыяльна-псіхалагічныя праблемы. Уключаем сюды фактары, якія датычаць сям'і і ўнутраных адносін паміж сваякамі. Сюды ж адносяцца сямейныя канфлікты, гвалт у сям'і, здрады, разводы і так далей. Таксама існуюць сацыяльна-палітычныя праблемы. Сюды адносім гонку ўзбраенняў, рэгіянальных і дзяржаўных канфліктаў, рост гвалту ў асобных краінах і ў свеце ў цэлым. Таксама гэта тычыцца і канфліктаў на рэлігійнай ці этнічнай глебе. Калі прывесці іншую фармулёўку, класіфікацыя праблем будзе выглядаць так.
паміж сацыяльнымі групамі, паміж класамі, паміж асобнымі індывідамі і паміж сацыяльнымі сістэмамі. Падчас нашай канферэнцыі была звярнута ўвага амаль што на ўсе выклікі сучасныя, якія датычаць грамадства. І мы хацелі звярнуць увагу ввогуле дзяржаўных улад, царкоўных улад, ввогуле людзей, якія нераўнадушныя да гэтых усялякіх розных сацыяльных выклікаў, сацыяльных праблем, каб звярнуць увагу, што такія праблемы існуюць і што некаторыя з них вастрэйшыя і патрабуюць, каб яны былі вырашаны. Таму розныя дакладчыкі з рознымі тэмамі звярталіся са сваімі дакладамі, каб папросту паказаць, што няма раўнадушных людзей да праблем другога чалавека. І такая канферэнцыя, якая праводзіцца рэгулярна і праводзілася ў тым годзе, гэта папросту заклік да ўсяго свету, каб звярнуць увагу, што і касцёл, і касцёл каталіцкі, і царква праваслаўная, і евангелічная церква, і каталіцкі касцёл, таксама як і ўлада павінны звяртаць увагу на людзей і дапамагаць вырашаць праблемы. Вось. Добра, звярнулі увагу на праблему, так? Так. Ці ў канферэнцыі абмяркоўваліся шляхі вырашэння, якія канкрэтныя па штосьці, што можна ўжо зрабіце тое будзе вырашана, ці не? Ці гэта ўсё ж такі так больш існуе праблема, звярніце увагу? Перш за ўсё, гэта звярнуць увагу. Бо калі іншым не звернеш увагу на нешта, то ён сам можа і не звярнуць эту увагу ўвогуле ніколі. Таму, па-першае, мэтай гэтай канферэнцыі з'яўляецца звярнуць увагу. Але калі ўжо чалавек заўважыць гэтую праблему, то пачне думаць і, магчыма, гэта праблема вырашыцца з дапамогай гэтага чалавека, які, можа, нават аб гэтым не думаў, які ввогуле гэтага не бачыў, але праз дапамогу гэтых людзей, якія звярнулі яму увагу на гэта, можна вырашыць. Вось. Зробім паўзу, ці вы не стаміліся яшчэ? Можам зрабіць. Давайте. А я пакуль яшчэ гукарэжысёр нашукае музыку. Нагадаю, што гэта прамы эфір. Калі ласка, тэлефануйце, пытайцеся. Усе пытанні задам ксяндзу Віталію. Я думаю, што ён дакладна адкажа вам.
госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Зноў мы з вами абмяркоўваем сёння сацыяльныя выклікі, якія абмяркоўваліся на міжнароднай канферэнцыі на гэтыя выходныя. Яна праходзіла, так? Так. І ксёндз Віталій тут нам сабраўся усе агучыць іх, а я кажу, што вас зачапіла асабіста? Якая тэма, які даклад спадабаўся і на якую тэму? Вось он нешта там адкапаў, зараз раскажа нам. Добра, я раскажу аб тым, што цэлая канферэнцыя складалася з двух частак, і першая частка гэта быў частка нацыянальны вопыт удзелу цэрквы Беларусі у праектах, якія звязаны з сацыяльнымі праблемамі. Тое, што робіцца канкрэтна ў Беларусі, аб гэтым была размова ў першай частцы нашай канферэнцыі. Другая частка нашай канферэнцыі была пасведчана замежнаму вопыту, досведу, удзелу і у дзяржаўнай улады і цэркваў у праграмах, звязаных з сацыяльнымі выклікамі. Вось. І калі мы мелі дакладчыкаў з розных краін, як я ўжо казаў, і з Польшы, і з Германіі, таксама з Украіны быў дакладчык, і нават мелі госця з Расіі. І вось гэты госць з Расіі, кандыдат філасофскіх навук Барысаў Сяргей, меў даклад аб дэмаграфічных зменах у рэгіёнах і як гэта ўплывае на сацыяльную місію цэркваў. Вось. І ён разглядзеў вельмі так цікава тыя розныя сацыяльныя выклікі, якія існуюць у Беларусі, бо ён гаварыў пра Беларусь, у кантэксце Беларусі. Пра што ён канкрэтна гаварыў? Ён казаў, вядома, пра алкагалізм, пра наркаманію як сярод дарослых, так і сярод непаўналетніх, пра бандытызм, пра злачыннасць, як дзіцячую, так і дарослую, пра экстрэмізм, пра прастытуцыю, таксама пра парушэнне правоў дзяцей, пра тое, звярну ўвагу, што ўсё менш дзяцей нараджаецца, што існуюць аборты, ёсць адмовы ад дзяцей, пра канфлікты, якія ўзнікаюць часам на нацыянальнай альбо этнічнай глебе. Таксама гаварыў пра няроўнасць паміж класамі жыхароў, калі адна частка грамадзян бедная, а іншая багатая. Таксама пра беспрацоўе, беднасць, недастатковую аплату працы, інваліднасць, высокая колькасць інвалідаў адносна агульнай колькасці насельніцтва, стаўленне да грамадзян з абмежаванымі магчымасцямі, дэмаграфічны крызіс, высокая смяротнасць, нізкая нараджальнасць, высокая колькасць грамадзян, якія эмігравалі з нашай краіны, вялікі працэнт пенсіянераў і грамадзян са старэлага ўзросту, забруджванне навакольнага асяроддзя, магчымасць узнікнення тэхнагеннай катастрофы, пра агульны стан, вогуле пра рост захворванняў, эпідэмій, высокі шанец заражэння, сацыяльную няроўнасць, ушчамленне праў пэўных катэгорый грамадзян, карупцыя, таксама інфляцыя, самагубства, абмежаванне правоў грамадзян пры гнёт свабоды слова, перамяшчэнне, нізкі ўзровень адукаванасці і адсутнасць спецыялістаў. Вось у гэтым... Пералік ужо цягне на нейкі трактат. Але гэта даклад быў амаль што паўгадзіны і вельмі добра зроблены, і вельмі цікава было слухаць. Вось, пра гэта ўсё. Ой, нешта вы меня так подгрузили. Слухайте, давайте вернемся на зямлю, не? На зямлю, так. Да нейкіх канкрэтных рэчаў, так? Касцёл, мабыць, на працягу ўсяго свайго існавання штосьці напрацоўваў. Гэта заўсёды праца з людзьмі, так? І таму база, я думаю, вельмі вялікая. Давайте, можа быць, што ўжо канкрэтна робіцца, так? Якія ёсць канкрэтныя дзеянні, на любую тэму, я не ведаю. Давайте беднасць. Як мы ведаем, існуе ўжо даўно сацыяльнае вучэнне каталіцкага касцёла, які заўсёды заклікае да таго
каб дапамагаць людзям, бо гэта евангельскія прынцыпы, гэтаму нас вучыў Езус Христос, наш Збавіцель, і таму Касцёл заўсёды быў па старане па боку тых, хто патрабуе дапамогі. Вось. І мэтай каталіцкага сацыяльнага вучэння гэта перш за ўсё у яго грамадска-палітычным, сацыяльна-этычным і сацыяльна-педагагічных аспектах з'яўляецца не зямны рай і не услаўленне светскага свету, а той сацыяльны лад, пры якім чалавек можа выконваць волю Бога і весці хрысціянскі стыль жыцця. Вынікаючы вучэння трэба адкідваць як сацыял-утапізм, так як і замкнёнае хрысціянства, якое не жадае прызнаваць за хрысціянскай верай пераўтваральныя сілы ў галіне грамадскага жыцця і хоча кінуць свет на волю лёсу. Такім чынам можна сказаць, што заўсёды касцёл, заўсёды тыя, хто стаялі іерархі касцёлаў, а асабліва папы, которые мы мелі на працягу гісторыі, заўсёды адносіліся да сацыяльных праблемаў вельмі уважліва, вельмі рашуча. Ну, напрыклад, папа Леў XIII у энцыкліцы «Rerum Novarum» у 1891 годзе адстойвае эканамічны дыстрыбутызм, асуджае капіталізм, сацыялізм, гаворыць пра палітычныя змены. Што не можна, каб адны узбагачваліся за счёт цаной іншых людзей. Вось. Таксама іншыя папы таксама пісалі на тэму сацыяльнага вучэння і так далей. Напрыклад, адметнай рысай каталіцка-сацыяльнага вучэння з'яўляецца паслядоўная крытыка мадэрна, сацыяльнай і палітычнай ідэалогіі, як левых, так і правых, лібералізм, камунізм, фемінізм, атэізм, сацыялізм, фашызм, капіталізм і нацызм. Гэта ўсё было асуджана, як мінімум у іх чыстых формах, некалькімі папамі з канца 19 стагоддзя па дзень сённяшні. Вось. Таму як касцёл, так і царква заўсёды стаяць на старане справядлівасці. Вот, каб, як ужо сказаў, што каб кожны чалавек меў роўныя правы і мог выконваць волю Божую ў сваім жыцці. У якіх канкрэтных праявах гэта праяўляецца? Гэта ахвяраванне, так? Мы ведаем розныя формы дапамогі іншаму чалавеку. І кожны можа вырашыць для сябе, як будзе дапамагаць камусьці. Гэта можа быць, як вы ўжо сказалі, праз дапамогу, можа быць матэрыяльную, можа быць духоўную, можа праз якое-небудзь добрае слова, праз усмешку і гэтак далей. Самае галоўнае, каб быў заўважаны той чалавек, які патрабуе дапамогі. Гэта галоўнае, перш за ўсё для патрабуючага. А дапамагаючы іншым, дапамагаем сабе. Вось. Такім чынам. Так што тое, што мы робім, я думаю, тое, што мы робім, яно вельмі бачна в ачах Божых, і мы прыносім вялікую карысць чалавеку, і Бог за гэта нас адудзячыць, нам адудзячыць. Ну і вось тут з дзяржавы як бы не ўзнікае ніякіх так праблем вось у плане дапамогі бедным і так далей. Абсалютна. Мы ведаем, што існуе арганізацыя дабрачынная Карітас, якая дапамагае сем'ям шматдзетным, якая дапамагае асобам састарэлым, якая дапамагае дзецям хворым. І розныя формы дапамогі гэта арганізацыя аказвае не толькі католікам, але таксама і праваслаўным, а таксама і ввогуле людзям нават няверуючым. Калі хтосьці патрабуе дапамогі і ёсць такая магчымасць яе ажыццявіць, то заўсёды дапамога прыходзіць. Таксама з боку праваслаўнай царквы мы ведаем, што паўстаў дом міласэрнасці ў Мінску, які існуе цяпер. Ён таксама нясе сваю ролю, сваю місію ў будаванні валадарства Божага на зямлі і дапамозе іншым людзям. Так што розныя формы існуюць дапамогі, таму кожны можа выбраць сабе нешта, альбо можна нават новае што прыдумаць, альбо выбраць з тых ужо сродкаў, якія існуюць. Тады давайце вось пра такую праблему, як састарэласць насельніцтва, так?
Таксама выклік сацыяльны. Так. Што прапануе касцёл? Можа быць, ведаеце, вот апошняе маё ўражанне. Моя стречная сястра працуе ў доме састарэлых, і вось што мяне проста ўразіла. Што людзі проста, ну там же є сацыяльныя працаўнікі, яны прыходзяць, робяць з імі фізкультуру, так? Яны не хочуць уставаць. Няма ніякага жадання проста жыць, так? І вось, ну, для мяне неяк так вот бабулі, которые мяне акружалі, просто настолькі поўніліся энергіяй, я не магу сабе нават уявіць, што чалавек просто не хоча выходзіць на вуліцу, ляжыць. І гэта таксама праблема, так? Гэта сам праблема, так. Бо яго няма жадання, можа нават жыць часам. Так. Бо як я сказаў, што яму можа не хапае той дабрыні сэрца, якую можа даць яму хтосьці, там не бачыць сэнсу жыцця і так далей. Таму, ну, можа, трэба усміхнуцца, чалавек можа сказаць добрае слова, і можа гэта будзе ўжо якісьці там... Штосьці вы шмат пра усмешку, але ці мае... Я маю на ўвазе, ці маецца нейкая праграма вось менавіта працы з такімі людзьмі, потому што гэта не толькі беларуская праблема, гэта, в прынцыпе, сусветная, так? Так, ясна. Я вам скажу, што існуюць розныя арганізацыі, якія стараюцца дапамагчы такім людзям старэлым. Я веду, напрыклад, арганізацыю дапамога палякам на ўсходзе, якая вельмі канкрэтна дапамагае дамам састарэлых у Беларусі. Я знаю, я ведаю нават такі прыклад, калі гэта арганізацыя дапамагае канкрэтнаму дому састарэлых, аказваючы ім дапамогу у сэнсе матэрыяльным, фінансавым, і за гэтыя сродкі купляюць сюды і інвалідныя каляскі, купляюць сюды сродкі асабістай гігіены, купляюцца таксама якія пасцельныя прыналежнасці і розныя іншыя формы дапамогі. І такім чынам, можна сказаць, і гэта ўсё, гэта арганізацыя робіць праз касцёл. Не напрямую, але праз касцёл. Вось. Гэта я такі ведаю, такі прыклад магу прывесці. Вось. Існуюць яшчэ многа вельмі іншых арганізацый, якія гатовыя дапамагаць. Можа, часам толькі трэба ісці папрасіць. А вось маральную падтрымку, апеку, што-небудзь, што які вось ёсць такія... Ну, што гэта можа быць? Ну, маральна... Таму што больш вы расказалі вы таксама пра дагляд, так? Так, а маральная апека – гэта тое, што, напрыклад, святар можа прыходзіць да іх раз у тыдзень, раз у месяц, можа часцей, і можа заўсёды там з імі разам памаліцца. Існуе сакрамент хворых, можа ўдзяліць да сакраменту заўсёды. Не для таго, каб чалавек памёр, то каб жыў, бо сакрамент хворых да сакрамент аздараўлення, як душы, так і цела, таксама як і споведь, напрыклад. Таксама можна служыць святую імшу у інтэнцыі гэтых людзей хворых, аб здароўі для іх. І вось гэта вельмі значная падтрымка, вельмі значная дапамога для гэтых людзей. Так што такі, як бы капелан, святар-капелан, который прыходзіць і займаецца менавіта хворымі, са старэлымі людзьмі, таксама можа быць капеланам і у вязніцы, таксама дапамагаць вязням, таксама дапамагаць людзям розных катэгорый і, можа, некаторых адкінутых грамадствам, каб ім дапамагчы вярнуцца ў гэта грамадства. Таму формы дапамогі існуюць, яны ёсць. Вось. І гэта таксама такія кропкі супрацы з дзяржавай, так? Наладжаныя. Ясна, так. Ну, я пытаюся. Не, ну я так кажу, што наладжаныя. Так, наладжаныя, бо сумесна з дзяржавай, бо мы жывём на тэрыторыі дзяржавы, на якаторай з'яўляемся грамадзянамі. Таму павінны гэта рабіць не супраць дзяржавы, а рабіць сумесна з дзяржавай. І робіцца. Добра. Так. А ці ёсць такія вось, которые бы вы развівалі бы? Што яшчэ недастаткова развіта у супрацоўніцтве з уладамі, з дзяржавай? Вось што?
Якія бы кропкі такі назвалі? Я думаю, што ў кожнай галіне супрацоўніцтва, дапамогі іншым ёсць такія кропкі, якія трэба яшчэ над якімі трэба яшчэ працаваць. І каб яны працавалі больш эфектыўна, каб прыносілі большую карысць. Таму такіх канкрэтных, конечно, форм я, можа, не назову, што вы хацелі пачуць, але скажу агульна пра ўсё, што ўсюды можна знайсці там, дзе патрабуе дапрацоўкі штосьці. Добра, можа, вы яшчэ прыдумаеце, пакуль мы паслухаем? Можа, яшчэ прыдумаем. Так, потому што пытанне канкрэтнае. Нам обяцав, аллилуйя, Єсус смерть перемог, життя своє нам дав. Аллилуйя, Єсус смерть перемог, з мертвих повстав, так як нам обяцав. Аллилуйя, Єсус смерть перемог, життя своє нам дав. Славить Бога все небо, славить Бога все анёлы, все живое им пяет, бо воскрес Христос. Повстав, так як нам обяцав. Аллилуйя, Єсус смерть перемог, життя своє нам дав. Велич Бога прославляйте, выхваляйте свого Збавцу, грайте песни и спевайте, бо воскрес Христос. Аллилуйя, смерть перемог, з мертвих повстав, так як нам обяцав. Аллилуйя, Єсус смерть перемог, життя своє нам дав. Для своїх приніс і серця Єсуса, що з гробу встав. Є дорога, є життям, у воскреслих там. Аллилуйя, Єсус смерть перемог, з мертвих повстав, так як нам обяцав. Аллилуйя, Єсус смерть перемог, життя своє нам дав. Аллилуйя, Єсус смерть перемог, з мертвих повстав, так як нам обяцав. Аллилуйя, Єсус смерть перемог, життя своє нам дав. Гости у студы. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Сённяшнім госцем студыі ксяндзом Віталем абмяркоўваем цяжкія тэмы, сацыяльныя выклікі. Я вось яшчэ пару выклікаў прапанавала, але ён кажа, не будзем ужо мучыць нашых слухачоў. Давай, Лена, ўжо закругляцца. Ну, і пытання ў нас, у прынцыпе, няма, так што самі вінаватыя. Вось, і я тады папрашу ксяндза Віталія... Ой... Вось, толькі што ён мне агучыў гукарэжысёр пытання, ці працуеце вы, ксёндз Віталій, над сваім дакладам і на якую тэму?
Ці працюю? Над докладом мається на увазі на конференцію нову, ці що? Ага. Угу. Угу. Ксьондз Віталій, я не вельмі добре зрозуміла питання, але гучиться, ну так. Ці працуєте ви зараз над написанням доклада? Скажу так, что наступная конференция, может, одразу уже скажу, что наступная конференция у рамках нашего проекту «Примирение у Европе. Задача церкваў ва Украине, Беларусі, Польші, Германії» адбудзецца праз год у Польшчы. Пакуль яшчэ дакладна невядома месца, але разглядаюцца два месцы для правядзення гэтай канферэнцыі: альбо Варшава, або гэта будзе Ашвенцым. Вельмі такі знакавае месца, Ашвенцым, ну, Варшава таксама, вядома, ўжо сталіца і так далей. І тэмат канферэнцыі таму яшчэ невядомы, бо калі гэта будзе ў Варшаве, можа быць трохі іншы тэмат, а як у Ашвенцыме, то будзе іншы тэмат. І таму пакуль няма дакладнай тэмы, то напісанне даклада пока не мае, можа, такой актуальнасці, правда? Бо яшчэ зарана пісаць штосьці. Але як напрыклад, можа здарыцца так, што не абавязкова хтосьці звяртаецца і гаворыць, што я магу даклад прачытаць. Часам група звяртаецца да каго-небудзь з канкрэтнай просьбай, каб напісаў даклад, каб агучыў яго і прыняў удзел у канферэнцыі. Вось, такім чынам. Ну і яшчэ, дарагія радыёслухачы, хочу сказаць, што я ў гэтай групе апынуўся не так сабе па сваёй волі, скажу так, ці па свайму жаданню. Я на моцы дэкрэту, мандату нашага арцыбіскупа, ксёндза мітрапаліта Тадэуша Кандрусевіча, які вызначыў мяне прадстаўляць у гэтай групе, у групе прымірэння касцёл рыма-каталіцкі ад Беларусі. І вось уже другі год я прадстаўляю, з'яўляюся членам гэтай групы прымірэння, і ўсё будзе добра. Ну, добре. Ну, то бок, калі што, можна з вами звязвацца, так? Так. Але ёсць якісь людзей памкненні там паўдзельнічаць, проста звяртацца да вас, ці да нас, напрыклад. Так, ці да нас, а вы да мяне, Так, і так, такім так. чынам можна будзе зрабіць. Прымаць Так, удзел, калі прымаць хто удзел. хоча, так? Так. Так, ну што, Божае благословенне нам Добра. удзеліце. Так, удзялю, і шчыра дзякую вам за размову, за запрашэнне. Вельмі ўдзячны і вельмі шчаслівы. Добра. Дзякую вам. Дзякую ўсім радыёслухачам за увагу і прыміце Божае благословенне. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай вас благословіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Заставайцеся ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Гості ў студы. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.